Вітаю вас, шановні сябры! З вами даследчык военной гісторыі беларускага народа Віталь Чарвінскі. Мы працягваем курс лекцый размоў, прысвечаных развіццю военной справы на беларускіх землях. Мінулым разам мы абмяркоўвалі асобу вялікага князя Вітаўта. Сёння рушым на поле пад Грунвальд, або пад Дуброўну, як пісаў наш летапісец у хроніцы Бахаўца, або пад Жальгірыс. Менавіта так называюць Грунвальд сучасныя літоўцы. Дарэчы, у перакладзе з нямецкай мовы Грунвальд азначае зялёны лес. У нямецкай гістарыяграфіі больш распаўсюджана назва «Бітва пад Таненбергам». Так называлася вёска каля Грунвальда. На само поле бітвы трапіць фізічна ў мяне не атрымалася, але гэта ніякім чынам не перашкаджае разгледзець нам усе акалічнасці тых падзей, тым больш спрэчкі гісторыкаў нават пра дакладнае месца бітвы не спыняюцца. Ну што тут зробіш? 6 стагоддзяў мінула. А пра падыходы да асобных эпізодаў той бітвы дык наогул я налічыў як мінімум 5 канцэпцый. Польскую, расійска-савецка-расійскую, беларускую, якая, дарэчы, крытыкуецца некаторымі сучаснымі беларускімі гісторыкамі, літоўскую і заходнееўрапейскую. Усе гэтыя пералічаныя канцэпцыі і погляды носяць дыскусійны характар, і лепшай пляцоўкай для іх абмеркавання з'яўляюцца навукова-практычныя канферэнцыі. Наш фармат іншы. Нягледзячы на ўсю блытаніну, якая прысутнічае зараз у навуковых і навукова-папулярных працах, энцыклапедычных выданнях, школьных падручніках і дапаможніках для ВНУ, прысвечаных тэме Грунвальда, паспрабую знайсці залатую сярэдзіну. Фактуры шмат, таму я вырашыў запісаць 2 асобных ролікі. Любімая многімі з вас 5-хвілінка не будзе ўключана ў гэту размову. Я запішу яе асобна. А зараз пагаворым пра бітву павольна і па магчымасці як мага больш падрабязна. Паехалі! Пра перадумовы. Бітва пад Грунвальдам адбылася падчас Вялікай вайны паміж ВКЛ і Польшай з аднаго боку і Тэўтонскім ордэнам з другога. Адной з галоўных прычын гэтай вайны былі спрэчныя тэрыторыі. Для польскага каралевства Добжынская зямля, Памор'е, Новая Марка. Для ВКЛ Жамойць. Непасрэднай нагодай развязвання вайны стала паўстанне супраць тэўтонцаў у Жамойці. Той самай, якую Вітаўт тройчы аддаваў крыжакам у мэтах палітычнага гандлю. Паўстанне пачалося ў траўні 1409 года. Цалкам верагодна, што Вітаўт яго сам і арганізаваў. Таемна. А потым падтрымаў. Афіцыйна. Польшча уступілася за Вітаўта і выставіла ордэну ультыматум. У адказ на гэта вялікі магістр Ульрых фон Юнгенген 6 жніўня 1409 года абвесціў Ягайле вайну і захапіў польскую зямлю Добжынь. Тым часам войска ВКЛ заняло Жамойць, пакінутую нямецкімі рыцарамі. Затым адбылося кароткае перамір'е, але вялікую вайну было ўжо не спыніць. Бакі пачалі рыхтавацца да вырашальных дзеянняў. Кіраўнікі тэўтонскага ордэна вербавалі ў сваё войска рыцараў з усёй Еўропы і заручыліся падтрымкай чэшскага і венгерскага каралёў. Снежань 1409 года. Берасце. У мясцовым замку на працягу 3 дзён праходзіць таемная сустрэча Вітаўта і Ягайлы ў прысутнасці польскага канцлера Мікалая Тромбы, якія распрацоўваюць стратэгічны план летняй кампаніі. Вырашана аб'яднаць сілы і скіраваць удар на Мальбарак, сталіцу тэўтонскага ордэна. Вымусіць ордэн абараняцца, чаго раней не было. Мэта хутчэй не справакаваць генеральную бітву, а нанесці ордэнскім землям максімальную шкоду, каб з боку сілы вымусіць кіраўніцтва ордэна да перамоваў. У Берасці ў гэты ж самы час знаходзіцца і хаўруснік Вітаўта, хан Залатой Арды Джалаладдзін. Крыжакі не чакаюць, што войскі Польшчы і ВКЛ аб'яднаюцца пад агульным камандаваннем і рыхтуюць адбіваць 2 асобных удары. Напярэдадні. Травень 1410 года. Гародня. З усіх бакоў вялікага княства пад камандаванне Вітаўта сцякаюцца харугвы. Такой колькасці намётаў у ваколіцах горада яшчэ не было ніколі. Кожная харугва становіцца асобным лагерам.
найбольшае прадстаўніцтва ад беларускіх земляў. Вітаўт вядзе сабранае войска ў Мазовію на злучэнне з палякамі. Каля Чэрвеньска Ягайла і Вітаўт злучаюць свае сілы. Імаверна, што тут функцыю галоўнакамандуючага бярэ на сябе Ягайла. Аб'яднанае войска заходзіць на тэрыторыю ордэна і рушыць у накірунку Мальбарка. Камандаванне тэўтонцаў гэтага не чакала і было дэзарыентавана манеўрамі праціўніка. Тым не менш, Ульрых фон Юнгенген паспявае перавесці свае сілы на поўдзень Прусіі, каб перакрыць шлях на сталіцу ордэна. Тым часам Вітаўт на прывале пад Ежувам праводзіць смотр свайго войска. Раздае 40 знакаў, якія сцягамі называем, загадаўшы, каб кожная харугва і гуф свайго пільнавалі знаку і слухалі загады свайго камандуючага. Цытата з Яна Длугаша. Растлумачу. З гэтага моманту у войску Вітаўта 10 харугваў становяцца пад сцягі з выявай калюмны. Часам гэты геральдычны сімвал называюць слупамі Гедыміна. Магчыма, яны былі розных колераў. Астатнія 30 харугваў войска ВКЛ становяцца пад сцягі з выявай пагоні, кожная з якіх адрознівалася адна ад другой рознымі варыянтамі ўзброенага вершніка і масцю коней. Навошта розныя колеры і канфігурацыі? Усё проста. Каб у ваяроў не было блытаніны, дзе яго падраздзяленне і чые каманды выконваць. 10 ліпеня тэўтонцы сустракаюць армію саюзнікаў на ўмацаванай пераправе каля Кужэнтніка і гатовыя даць бой, але Ягайла ухіляецца ад бітвы. Там былі вельмі неспрыяльныя ўмовы мясцовасці. Ягайла адводзіць сілы назад, каб зноў павярнуць іх на Мальбарак. Вялікі магістр ордэна нясецца са сваім войскам на пярэймы і спыняецца, паспеўшы перакрыць шлях свайму праціўніку, які дэманстратыўна рушыць на крыжацкую сталіцу. 15 ліпеня 1410 года узыходзячае сонца асвячае пашахтаванае клінамі крыжацкае войска. Месца. Бітва адбылася на тэрыторыі сучаснай Польшчы у трохкутніку тагачасных прускіх паселішчаў, таму і назвы такія: Таненберг, Гронфельд і Людвігсдорф, размешчаных прыкладна за 8-10 кіламетраў ад горада Гіргенбург. Мясцовасць уяўляла сабой нагрушчванне пагоркаў, месцамі парослых лесам, даліны, перарэзанай перасохлай рачулкай у выглядзе маленькага струменьчыка, і было даволі складанае для вялікай палявой бітвы. Дата. Тут усе гісторыкі адзінадушны. 15 ліпеня 1410 года. Сілы бакоў. Тут буду прытрымлівацца вельмі простай арыфметыкі. Сярэдняя колькасць ваяроў, якія складалі тагачасныя клінападобныя калоны, 300 чалавек, а калонна звычайна фарміравалася з адной харугвы. Такім чынам, памнажаем 300 ваяроў на колькасць харугваў. Праціўнік. Сілы тэўтонцаў узначаліў вялікі магістр ордэна Ульрых фон Юнгенген. Яго войска складалася з 51 харугвы. Колькасць вершнікаў 15 300. Калі дадаць пяхоту і абслугу артылерыі, то агульна недзе каля 18 000 ваяроў. Узбраенне крыжакоў было стандартнае для 15 стагоддзя і складалася са зброі блізкага і далёкага бою, а таксама засцерагальнага ўзбраення. Войска было конным. Пяхота складала нязначную частку сіл, у тым ліку і для абслугоўвання артылерыі. Крыжацкі абоз складаўся з вазоў, акаваных жалезам і забяспечаных запаснымі коламі. Акрамя зброі, рыштунку, правіянту і фуражу на вазах перавозіліся гарматы, а таксама намёты. Кожны воз быў разлічаны на 10 ваяроў. Столькі чалавек змяшчалася і ў адным намёце. Такім чынам, абоз гэтага ордэнскага войска пры маршы выцягваўся на адлегласць да 10 кіламетраў. Ну і неад'емная частка абозу – гэта кухары. Па аднаму на 40 чалавек, а таксама санітарная служба. Калі гаварыць пра тактыку, якую абраў на гэту бітву Ульрых фон Юнгенген, то той, верагодна, ведаючы пра пераважаючую колькасць праціўніка, спрабаваў згуляць другім нумарам, дзейнічаць ад абароны, вымусіць праціўніка наступаць, спыніць таго агнём артылерыі, разбіць маналітнасць баявых парадкаў
і перайсці ў контрнаступленне, дзе напоўніцу выкарыстаць маналітнасць і магутнасць сваёй цяжкай конніцы. Саюзнікі. Хто кіраваў аб'яднанымі сіламі? Напэўна, дуумвірат, дзе Ягайла, як галоўны па статусу сваёй дзяржавы, здзяйсняў больш стратэгічнае кіраванне. Мэта пахода, кірунак, тэрміны, пункт выхаду войскаў – гэта яго прэрагатыва. Ды і тое, усе галоўныя рашэнні ён прымаў ва ўзгадненні з Вітаўтам. А вось калі пачалася бітва, то кіраванне войскамі непасрэдна на полі боя найбольш здзяйсняў Вітаўт, які цягам усяго бою перасоўваўся паміж польскіх харугваў ланцугоў стомленым і саслабелым, пасылаў новыя сілы і старанна сачыў, на чыім баку удача, напіша потым пра Вітаўта Ян Длугаш. Роўнасць Ягайлы і Вітаўта ў камандаванні прызнаваў і магістр ордэна. Пра правакацыйны жэст з 2 мячамі раскажу пазней. Таксама трэба адзначыць велізарную ролю ў Грунвальдскай бітве камандзіраў харугваў, такіх як Зендрам Змашковец або Логвен Альгердавіч. І гэта абумоўлівалася спецыфікай клінава-калоннай тактыкі. Кожная харугва ў такім баявым парадку уяўляла сабой аўтаномную баявую адзінку. Колькасць саюзнага войска разлічваем па той самай формуле. Адзін клін – 300 чалавек. Ягайла прывёў 51 харугву агульнай колькасцю 15 300 вершнікаў, плюс пяхотнікі і абслуга. Акрамя палякаў былі чэшскія найміты, а таксама ваяры з украінскіх земляў. У Вітаўта было 40 харугваў з земляў ВКЛ, гэта 12 000 вершнікаў. Колькасць татарскай конніцы Джалаладдзіна – 1000. Разам з пяхотай і абслугай да 3000 агульная лічба саюзнага войска магла складаць каля 31 000 ваяроў. Такім чынам, у колькасным складзе мы перавышалі крыжакоў амаль у 2 разы. Узбраенне войскаў саюзнікаў амаль не адрознівалася. Тая самая зброя бліжняга і далёкага бою, засцерагальнае ўзбраенне. Але трэба адзначыць, што ў войску ВКЛ якасць зброі і ахоўнага рыштунку была ўсё ж горшай, чым у палякаў, а тым больш тэўтонцаў. Летапісцы занатавалі словы вялікага магістра, які, абмяркоўваючы ўзброеныя магчымасці войска ВКЛ, неяк заявіў, што у войску Вітаўта можна больш знайсці людзей з лыжкамі, чым са зброяй. Гэта было сказана перад вайной, але магістр недаацаніў магчымасці Вітаўта, які здолеў значна палепшыць баявую гатоўнасць сваіх ваяроў. Была ў саюзным войску і свая артылерыя, але яе не паспелі развярнуць, так і засталася ў абозе да канца бітвы. З іншага боку існуюць меркаванні, што Вітаўт і не меў намеру выкарыстоўваць артылерыю ў палявым баі. Можа, успамінаў няўдалую бітву на Ворскле з татарамі, дзе ён упершыню выкарыстаў артылерыю ў полі, але, як напісаў адзін з летапісцаў, у полі чыстым гарматы і пішчалі нядзейснымі былі. Напэўна, везлі гарматы, каб выкарыстаць іх пры аблозе крыжацкіх замкаў. Зразумела, што мелі саюзнікі і 2 сваіх асобных абозы. Баявы парадак у войсках абодвух бакоў у гэтай бітве быў вельмі падобным, пастраенне клінападобнымі калонамі. Гэта самы распаўсюджаны на той час у Еўропе. Падчас бою харугвы шыхтаваліся звужанымі наперадзе калонамі-клінамі. Па баках і асабліва спераду кожнага кліна размяшчаліся найбольш вопытныя і баяздольныя рыцары, найлепш узброеныя і на мацнейшых канях. Задачай пярэдніх ліній было праломванне непрыяцельскага строю і змяшанне яго баявога парадку. У сярэдзіне звычайна змяшчаліся конныя стральцы, якія стралялі паверх галоў пярэдніх ліній. Успамінаеце, якая сярэдняя колькасць ваяроў у клінападобнай калоне? Правільна, 300. Захавалася тагачасная нямецкая інструкцыя па шыхтаванні баявога парадку ў клінападобную калону. Першы шэраг – 3 цяжка ўзброеных вершнікі. Другі шэраг – 5, трэці – 7, чацвёрты – 9, 5, 11 вершнікаў. Затым выцягвалася сама калона, глыбіня якой залежала ад агульнай колькасці ваяроў. Над кожным падраздзяленнем харугвай лунаў свой сцяг, які таксама называлі харугвай. Памеры палотнішча былі звычайна аднолькавыя.
3,25 на 3 локці. Сцяг выкарыстоўваўся як апазнавальны знак, закліканы адзначыць месцазнаходжанне таго ці іншага падраздзялення, служыў месцам збору распарошаных у гушчы бою ваяроў. Разгорнутая харугва азначала пачатак баявых дзеянняў. Падзенне харугвы альбо захоп яе праціўнікам мог вырашыць лёс боя. Згортванне харугвы магло справакаваць уцёкі ўсяго войска. Таму харугвы лічыліся надзвычай важным трафеем, а захоп непрыяцельскай харугвы найвышэйшым вайсковым подзвігам. Звычайнае месца сцяганосца харужага у клінападобным баявым парадку вы бачыце на схеме. Яшчэ раз заўважу, што харугвы з пагоняй і калюмнамі былі нададзены вітаўтам сваім новаўтвораным клінам і гуфам з канкрэтнай мэтай. Ваярам загадвалася пільнаваць кожнаму свой знак і слухаць сваіх камандзіраў, якія праз гэтыя самыя сцягі мусілі перадаваць свае кароткія каманды падчас бою. І ў працяг да тэмы сцягоў. Зразумела, што кожная харугва, якая ўваходзіла ў войска ВКЛ, мусіла мець і свае адметныя тэрытарыяльныя геральдычныя сімвалы. Асобна спынюся на шахтаванні войска ВКЛ. Ужо напярэдадні немінуючай бітвы Вітаўт ведаў, што яго сілы будуць змагацца на правым фланзе саюзнага войска. Таму падчас марша яго войска і рухалася наперадзе палякаў. Зразумела, што Вітаўтам была праведзена не адна вайсковая рада з удзелам камандзіраў харугваў. За 10 дзён да бітвы пад Ежувам у Мазовіі Вітаўт правёў, напэўна, апошні смотр свайго войска. Памятайце, менавіта там ён раздаў 40 сцягоў харугваў. Напэўна, там Вітаўт канчаткова і вызначыўся, якім чынам будзе шахтаваць сваё войска ў адкрытай палявой бітве. Тут форма баявога парадка атрымалася камбініраваная. Кліны харугвы, клінападобныя калоны, гуфы, это некалькі кліноў, аб'яднаныя пад камандай аднаго камандзіра, і атрад лёгкай конніцы татар. Гэта тактычная схема не была нечым новым для нашага войска. Імаверна, што было сфарміравана мінімум 3 гуфы, якія пад час боя маглі мець адмысловыя задачы. Адзін вялікі гуф быў састаўлены з жамойцкіх харугваў лёгкай конніцы. Ён павінен быў дзейнічаць на правым фланзе ва ўзаемадзеянні з татарскай конніцай. Другі гуф быў складзены з 3 харугваў смаленскай зямлі. Яго месца на левым фланзе. Трэці гуф, великакняжацкі, складаўся з 4 харугваў, вялікай, меншай, надворнай і гончай, і размяшчаўся ў цэнтры войска. Не выключаю існаванне і іншых гуфаў, але на агульнай карціне шахтавання войска ВКЛ гэта не сказалася. Імаверна, што з харугваў, якія не ўвайшлі ў гуфы, былі сфарміраваныя асобныя 23 клінападобныя калоны. Ход баявых дзеянняў. Напярэдадні бітвы лагер саюзных войскаў быў размешчаны каля Гельгенбурга, прускага гарадка, які пры захопе быў разрабаваны і спалены палякамі. Потым гэты горад атрымае новую польскую назву – Дамброўна. Ноч перад бітвай была неспакойнай. Моцная навальніца, вялікі дождж, вецер, пераварачваў намёты і нават валіў вазы. Такая самая карціна была і ў лагеры крыжакоў. Надвор'е для ўсіх аднолькавае. Я ўжо казаў, што першымі пашахтаваліся для бітвы тэўтонцы. Месца было імі абрана невыпадкова. З улікам пераўзыходзячых сіл праціўніка трэба было абараніць свае флангі, а тут мусілі дапамагчы фізіка-геаграфічныя ўмовы мясцовасці. Графічных схемаў грунвальдскай бітвы існуе даволі шмат. І, ведаеце, сярод іх амаль няма аднолькавых. Кожная адрозніваецца ў дэталях, лічбах, колерах ваюючых бакоў, стрэлках, іншых тактычных знаках. І, напэўна, кожны аўтар мае рацыю. Але для лепшага засваення матэрыялу прапаную свой варыянт. Максімальна спрошчаны, дзе чырвоным колерам пакажу дзеянні нашых саюзных войскаў, сінім праціўніка. Крыжацкае войска пашахтавалася клінамі па фронту 2 кіламетры паміж паселішчамі Таненберг і Людвігсдорф па восі поўнач-поўдзень. Наперадзе магістр размясціў артылерыю. У рэзерве пакінуў 16 харугваў, якія сам і ўзначаліў. Падзяліў сваю армію па фронту на 2 крылы. Правым камандаваў Конрад фон Ліхтенштейн, левым – маршал Фрыдрых фон Валенрод.
Пад яго камандай былі галоўныя сілы крыжакоў, сапраўдныя вяршкі тэўтонскага рыцарства. Абоз размясцілі ззаду ордэнскіх пазіцый акурат па цэнтру трохкутніка, утворанага вёскамі Грунфельд, Таненберг і Людвігсдорф. У той час, калі тэўтонцы разміналі свае цягліцы і стрымлівалі нервова пераступаючых з нагі на нагу коней, польска-літвінскае войска завяршала свой паходны марш. Яшчэ з узыходам сонца яны пакінулі паходны лагер і, пераадолеўшы амаль 15 кіламетраў, падыходзілі да будучага поля бітвы. Сустрэць праціўніка ўжо пашыхтаванага да бою, напэўна, не чакалі, але выклік быў прыняты. Хоць і не адразу. Вітаўт першым разгарнуў свае баявыя парадкі на правым фланзе, дзе самым крайнім справа быў атрад татарскай конніцы. Верагодна, што Вітаўт планаваў гэтымі сіламі здзейсніць абхадны маневр, абысці крыжакоў з фланга, але тут перашкодзіла нязручная мясцовасць. Трэба было прымаць новае тактычнае рашэнне, выкарыстоўваючы мабільнасць свайго войска, дзе было шмат лёгкай конніцы, у адрозненне ад палякаў. Польскае войска заняло па фронту левы фланг. Абодва саюзныя войскі размясціліся трыма лініямі, якія планавалася пачаргова ўводзіць у бітву. У стыку паміж саюзнікамі ў сярэдзіне стаялі тры харугвы, аб'яднаныя ў гуф, агульнае камандаванне якімі здзяйсняў мсціслаўскі князь Лугвен Альгердавіч, адзін з сыноў нашага знакамітага Альгерда. Побач з боку польскага правага фланга з імі суседнічалі гончая харугва, харугва святога Юрыя, складзеная з чэшскіх наёмнікаў, і харугва маршалка Збігнева з Бжэзя. Імаверна, што гэтыя харугвы 3+3 мелі канкрэтную задачу прыкрыцця правага фланга польскага войска ў крытычны момант. Уздоўж усходняга берага возера Любень размасціліся абодва абозы саюзнікаў. Можна толькі здагадвацца, чаму Ягайла усяляк зацягваў пачатак наступлення, загадаў арганізаваць імшу, пасвячаў затым сваіх ваяроў у рыцары. Дачакаўся таго, што вялікі магістр так знерваваўся, чакаючы наступлення праціўніка, што прыслаў двух герольдаў з мячамі. Адзін меч для Ягайлы, другі для Вітаўта. Запрашаў такім абразлівым чынам да бою. Дарэчы, вось такім убачыў аднаго з тых крыжацкіх герольдаў беларускі мастак Зміцер Шапавалаў. Як тут адмовішся ад такой прапановы? Першым пачаў атаку Вітаўт, і гэта была лёгкая татарская конніца. Мы ведаем пра два залпы каменнымі ядрамі, якія паспелі зрабіць крыжацкія гарматы. Наколькі яны былі дзейсныя, цяпер сказаць цяжка. Хутчэй мелі больш псіхалагічны эфект. Таксама сустракаюцца звесткі пра ваўчыныя ямы-лавушкі, абсталяваныя завостранымі каламі і прыкрытыя зверху дзірваном, якія крыжакі падрыхтавалі перад сваім фронтам. Хутчэй за ўсё, гэта выдумка летапісца хронікі Бахаўца. Тэўтонцы проста фізічна не змаглі б паспець гэта зрабіць, выкапаць, абсталяваць, замаскіраваць ямы і схаваць горы выкапанай зямлі. Вяртаемся на поле сечы. Лёгкая татарская конніца, пачаўшы атаку на крайнім правым фланзе, імаверна выканала складаны манеўр разварота калоны ўздоўж фронту і панеслася на праціўніка. Верагодна, гэта была разведка боем, і яна атрымалася. Існуе версія, што татары даскакалі да артылерыйскіх пазіцый і высеклі абслугу бамбардаў. Крыжацкія кліны цяжкай конніцы перайшлі ў контрнаступленне. Лёгкія татарскія вершнікі кінуліся на ўцёкі, і гэта быў неабходны манеўр, каб завабіць праціўніка ў пагоні. Адступаючы, татары прасочваліся ў прамежках паміж клінамі-калонамі нашай першай лініі, зыходзячы за правы фланг. Частка харугваў ВКЛ, там, дзе пераважала лёгкая кавалерыя, а гэта былі жмудзіны пад сцягамі з калюмнамі, не вытрымаўшы націску крыжакоў, таксама пачалі імкліва адступаць. Са спазненнем амаль на гадзіну, але завязаўся бой і на польскім фланзе. Працытую Яна Длугаша. Пры націску аддзелаў ад пераломваных дзідаў і ўзаемных удараў зброі сыходзіў такі вялікі грукат і гук,
Такі далекасяжны быў ляскат мечаў, быццам звалілася якая агромністая скала, так што чулі яго нават тыя, хто быў аддалены на некалькі міляў. Нага наступала на нагу, даспехі ўдараліся аб даспехі, і лёзы дзідаў накіроўваліся ў твары ворагаў. Калі ж харугвы сышліся, то нельга было адрозніць нясмелага ад адважнага, мужнага ад баязліўца, бо тыя і іншыя згрудзіліся ў нейкі клубок, і было нават немагчыма ні змяніць месца, не прасунуцца на крок, пакуль пераможца, скінуўшы з каня ці забіўшы саперніка, не займаў месца пераможанага. Нарэшце, калі дзіды былі пераламаныя шэрагі таго і другога боку, і даспехі з даспехамі настолькі самкнуліся, што выдавалі пад ударамі мячоў і сякір насаджаных на тронкі страшны грукат, які робяць молаты аб кавадлы. На дзіва хуткае адступленне харугваў ВКЛ на правым фланзе, напэўна, стала адным з ключавых момантаў бітвы. Усё было вельмі падобна на ўцёкі. Але толькі падобна. Усё ж гэта быў манеўр. Калі харугвы ВКЛ пачалі адступленне, Вітаўт застаўся ў бітве і без прамаруджання пачаў парадкаваць польскія палкі. Польскія! Гэта зразумела, трэба было падтрымаць польскіх ваяроў датуль, пакуль пашыхтуецца частка літвінскага войска, якое часова адступіла з бою. Напэўна, што калі б яго войска сапраўды пабегла, то Вітаўт не заставаўся б сярод чужых ваяроў. Гэта быў чалавек халоднага разліку. Як убачым пазней, тактычны манеўр Вітаўта, запланаванае адступленне, дазволіў расстроіць баявы парадак рыцараў, а вы памятаеце, што на нашым фланзе праціўнік быў найбольш моцным. Пагнаўшыся за ворагам, частка крыжакоў рассыпала свае маналітныя дагэтуль шэрагі ды паверыла, што ўжо перамагла. Некаторыя нават кінуліся збіраць трафеі. Тым часам цэнтр аб'яднанага войска утрымаўся сіламі трох нашых так званых смаленскіх харугваў пад камандаваннем Лугвена Альгердавіча. Мсціслаўскі князь у крытычны момант бітвы, вытрымаўшы удар праціўніка, коштам вялізных страт не даў зайсці ў тыл першай лініі палякаў. Вось што напісаў пра подзвіг харугваў Лугвена, над якімі, дарэчы, луналі харугвы сцягі з пагоняй, польскі гісторык Ян Длугаш. Хоць у адной харугве большая частка рыцарства пала пад мячом, а сцяг яе ажно да зямлі быў прыбіты, дзве астатнія, так мужна змагаючыся, як рыцарам прыстала, выйшлі з бою пераможцамі і злучыліся потым з палякамі. Правы фланг, а тым самым і тыл польскага войска быў прыкрыты. Усё гэта дазволіла палякам пасля некалькіх гадзінаў сечы перайсці ў контрнаступленне. У бой уступіла другая лінія клінападобных калон цяжкай польскай конніцы, адначасова з баявым клічам «Вільня!». У атаку перайшлі харугвы войска ВКЛ другой лініі. Выкарыстоўваючы колькасную перавагу, палякі пачалі ціснуць на правае крыло ордэна. Вялікаму магістру Ульрыху фон Юнгенгену не заставалася іншага выбару, акрамя як увесці ў бой рэзервы. Нечакана для праціўніка вярнулася ў сечу тая частка войска ВКЛ, якая некалькі гадзін таму адарвалася ад пераследу, схаваўшыся пад прыкрыццё бліжэйшага лесу. Камандзіры жамойцкіх харугваў, нанова пашыхтаваўшы свае падраздзяленні з улікам панесеных стратаў, разам з татарскай конніцай здзейснілі арганізаванае контрнаступленне, ударыўшы ў спіну крыжакам. Кінуў у сечу сваю апошнюю лінію і Ягайла. Гэта быў канчатковы пералом у бітве на карысць саюзнікаў. Па розных версіях бой цягнуўся ад 6 до 10 гадзін. Многа гэта ці замала? Што можа паспець за гэты час сярэднестатыстычны ваяр, што з аднаго, што з іншага боку? Зразумела, што сама бітва складалася з соцен асобных лакальных сутычак. Тыя ваяры, што біліся ў першыя хвіліны бітвы, якія здолелі выжыць, адыходзілі, каб аднавіць сілы, а на іх месца заступалі іншыя падраздзяленні. Вы разумееце, што немагчыма бесперапынна махаць мячом на працягу некалькіх гадзінаў. Каб зразумець дынаміку таго боя, уявіце, што вы апранутыя ў цяжкія металічныя даспехі. У вашых руках меч або іншая халодная зброя, і вы мусіце наносіць гэтай зброі удары па праціўніку або адбівацца. І ўсё гэта то пад пякучым сонцам, то пад дажджом. Колькі хвілін вытрымаеце без перадыху? І вы не бачыце наўкола нічога, акрамя ворагаў, якія імкнуцца вас забіць, сваіх паплечнікаў, навокал металёвы лязгат зброі і агульны енк людзей, баявыя клічы, перадсмяротныя крыкі, і вы яшчэ павінны сачыць за сцягам,
які сігнал каманды ён пакажа ў наступную хвіліну. Ход той бітвы я бы параўнаў з дагараючым вогнішчам, якое то замірае, то разгараецца з новай сілай пры подыху свежага паветра. Чым скончыліся гэтыя 6-10 гадзін бою? Ацалелыя крыжакі былі вымушаныя адысці да свайго ўмацаванага абозу, дзе спадзяваліся даць бой, але не атрымалася. Адной з прычын называюць здраду абознікаў. Лічыцца, што пры абароне абоза крыжакоў загінула нават больш, чым на самім поле бітвы. Рэшта крыжацкага войска, нягледзячы на рыцарскі гонар, ратавалася ўцёкамі. Нават некалькі нямецкіх сцягоў харугваў былі пасля знойдзены ў бліжэйшым лесе уваткнутымі ў зямлю. Саюзнае войска Ягайла і Вітаўта святкавала перамогу. Бітва, якая ўвайшла ў гісторыю як адна з найбуйнейшых у сярэднявечнай Еўропе, скончылася поўным разгромам ордэнскага войска. Лічбы стратаў сустракаюцца розныя. Прывяду самыя распаўсюджаныя. Войска тэўтонскага ордэна згубіла забітымі каля 9000 чалавек. Загінуў сам вялікі магістр, большая частка яго военачальнікаў. Дакладныя страты саюзнага войска невядомы, але можна адзначыць, што ваяроў войска ВКЛ загінула нашмат болей, чым палякаў. Дадому у Вялікае княства вярнулася толькі палова з тых, хто рушыў у паход у Прусію. Атрымліваецца недзе 6-7 тысяч. А вось калі верыць Ягайлу, які на наступны дзень напісаў пра вынікі бітвы, то польская армія не панесла значных страт, асабліва сярод вядомых рыцараў і камандзіраў харугваў. Вынікі. Праз некалькі дзён пасля бітвы саюзнікі рушылі далей у Прусію. Над ордэнам навісла смяротная небяспека. Прускія замкі і гарады здаваліся без супраціву, дваранства і біскупы прысягалі пераможцам, аднак сталіца ордэна Мальбарк упарта абаранялася, і 2 месяцы аблогі не прынеслі ніякай карысці. Неўзабаве Вітаўт пакінуў Мальбарак і павёў сваё войска на гародню, а за ім мусіў вяртацца і Ягайла. На жаль, перамогай пад Грунвальдам Ягайла і Вітаўт не скарысталіся напоўніцу. Яны не арганізавалі своеачасовы пераслед рэшткаў ордэнскага войска, не пайшлі рашуча на сталіцу ордэна Мальбарак, тым самым далі праціўніку час, каб падрыхтавацца да абароны. Мірны дагавор, падпісаны ў 1411 годзе ў Торуні, горад у Польшчы, зафіксаваў кампраміс паміж ордэнам і саюзнікамі. У межах ордэнскай дзяржавы ўсё ж заставаліся польскія Кульмская зямля і Памор'е, а вось Жамойць вярталася Вітаўту, але толькі на час яго зямнога жыцця. Гэтыя ўмовы не маглі задаволіць трыумфатараў Грунвальду. Са свайго боку тэўтонскі ордэн таксама спадзяваўся ў далейшым дамагчыся сатысфакцыі. Таму барацьба паміж блокамі пераможцаў і ордэнам працягвалася. Але для продкаў беларусаў вынік гэтай перамогі быў значны і знакавы. У беларускай гістарыяграфіі распаўсюджаны тэзіс аб тым, што пасля Грунвальдскай бітвы на беларускія землі больш за 500 гадоў не ступала нага ўзброенага немца. Так і было. Гэта не азначала, што канчаткова скончылася барацьба з тэўтонцамі, але баявыя дзеянні з імі вяліся збольшага на чужых для беларусаў тэрыторыях. Гэта і Галодная вайна 1414 года і Голубская вайна 1422 года. Но можа толькі падчас чарговай грамадзянскай вайны ў ВКЛ, дзе за ўладу змагаўся Свідрыгайла Альгердавіч, крыжацкія ваяры ў якасці яго хаўруснікаў трохі тут патапталіся. Цяпер пра вайсковае майстэрства палкаводцаў гэтай бітвы. Тут усе лаўры я аддаю Вітаўту. Нягледзячы на тое, што месца бітвы, абранае тэўтонцамі, было нявыгадным для войска саюзнікаў. Балоцістая мясцовасць, рака прыкрывалі флангі, не дазвалялі зрабіць абхадны манеўр часткамі лёгкай конніцы, Вітаўт здолеў здабыць перамогу. Поспеху паспрыялі спалучэнне ім разнастайных спосабаў і формаў вядзення баявых дзеянняў, наступленне, адыход, абарона, акружэнне, выкарыстанне больш рухомых баявых парадкаў і высокай актыўнасці войск, а таксама высокі баявы дух воінаў.
Асобна варта сказаць пра артылерыю. На грунвальдскім поле артылерыя з-за сваёй малой хуткастрэльнасці і складанасці перамяшчэння яшчэ была не ў стане значна паўплываць на вынік сярэднявечнай палявой бітвы. Тым не менш, актыўнае прымяненне артылерыйскіх гармат падчас Вялікай вайны наўпрост ці ўскосна паўплывала на іх распаўсюд у дзяржавах цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Цяпер пра продкаў беларусаў, якія змагаліся пад Грунвальдам. Нам не трэба чужой славы, але і сваю не аддадзім. Пераважная колькасць харугваў войска ВКЛ была сабраная на беларускіх землях. Бацька польскай гісторыі Ян Длухаш, які яшчэ застаў жывымі удзельнікаў той бітвы, пералічыў толькі частку харугваў, сярод якіх дакладна былі Віленская, Гарадзенская, Лідская, Полацкая, Віцебская, Пінская, Наваградская, Берасцейская, Ваўкавыская і драгічынскія харугвы. Але ж гэта толькі частка. Пераважная колькасць гісторыкаў лічыць, што харугваў з беларускіх земляў было значна больш. Так, паводле беларускіх энцыклапедычных выданняў лічыцца, што да этнічных беларускіх земляў належала мінімум 28 харугваў. Літоўскі гісторык Мечысловас Ючас у сваёй манаграфіі напісаў, цытата: «У бітве і ў вайне бралі ўдзел палякі, літоўцы і смаленскія русіны, а таксама украінцы з Кіева і Падолля, а найбольш было беларусаў». І гэта нават пры тым, што паводле гэтага гісторыка харугвы віленскую, лідскую, ваўкавыскую, гарадзенскую складалі выключна літоўцы. А мо ўсё ж літвіны, тыя, што беларусы. Тут трэба адзначыць, што Мечысловас Ючас у сваёй працы, калі пісаў пра нацыянальную прыналежнасць ваяроў, то мысліў сучаснымі нацыянальнымі катэгорыямі: беларусы, украінцы, рускія, літоўцы. Але ж гэта ў сутнасці нічога не мяняе. Абмяркоўваючы ўдзел продкаў беларусаў у грунвальдскай бітве, нельга абысці ўвагай подзвіг 3 харугваў са смаленскай зямлі. Пра тое, як яны мужна змагаліся супраць крыжакоў, вельмі маляўніча напісаў Ян Длухаш. Цікава, што тыя харугвы, названыя таксама рускімі палкамі, сталі сапраўдным наратывам расійскай гістарыяграфіі. Памятная дата военной истории России. 15 июля. В этот день, в 1410 году, русские войска и их союзники, литовцы, чехи и поляки, одержали победу над немецкими рыцарями в Грюнвальдской битве. Але ж пры бліжэйшым разглядзе аказваецца, што гэтыя рускія палкі былі сабраныя на этнічных беларускіх землях. Па адной з галоўных версій гэта смаленская, мсціслаўская і аршанская харугвы. І камандаваў імі ўсімі сын нашага Альгерда, мсціслаўскі князь Логвен. Але ж я не сцвярджаю, што рускіх у сучасным разуменні гэтага слова не было пад Грунвальдам. Былі і біліся дастойна. У дадатак да тэмы. Праз 100 гадоў пасля бітвы ў 1516 годзе ў Кракаве выйшла з друкарні паэма Яна Вісліцкага «Пруская вайна», напісаная на лацінскай мове. Другая яе частка якраз прысвечана Грунвальдскай бітве. Зразумела, што гэта твор мастацкі, напісаны па канонах класічнага гераічнага эпасу, накшталт Іліяды Гамера, але створаны паводле тагачасных гістарычных крыніц. Вось што напісаў паэт эпохі Рэнесанса пра Вялікае княства літоўскае, рускае і жамойцкае, а таксама пра народы, якія яго насялялі, у тым ліку і асобна пра продкаў беларусаў. «Ёсць нязведаны край, славуты сваімі лясамі, ён уладанне шырока раскінуў да скіфскіх прастораў, плодны, квітнее лугамі, цячэ ў ім струмень меданосны, край на народы багаты, таксама і на вояў адважных». Край на народы багаты, таксама і на вояў адважных. Вы чулі? Ёсць у гэтай паэме і такія радкі. Белыя русіны яшчэ вельмі слаўныя мужнасцю ў войнах. Калі даслоўна, то на латыні гучала як «Альбос белит челебрес виртуте рутенус». Выбачайце за маю лацінскую. Калі паэт напісаў гэтыя радкі, нагадаю, гэта быў 1516 год. Нашыя продкі ў дадатак да трыумфу пад Грунвальдам ужо адзначыліся перамогамі пад Клецкам і Воршай.
Ну вось, напэўна, і ўсё. Пра бітву. Вы згодныя, што тэму грунвальдскай бітвы трэба ва ўсю моц выкарыстоўваць у патрыятычным выхаванні беларускіх вайскоўцаў, якія з'яўляюцца часткай беларускага народа. А мы, беларускі народ, гэта тыя самыя нашчадкі ваяроў, якія здабывалі ратную славу на грунвальдскім полі. Упэўнены, што ў новай сістэме ведамасных узнагарод Узброеных сіл Рэспублікі Беларусь з'явіцца медаль пад умоўнай назвай Грунвальд 1410, і заслужыць яго будзе вялікім гонарам. Некалі ў 2010 годзе, калі я служыў у Міністэрстве абароны Рэспублікі Беларусь, дзе узначальваў групу па арганізацыі ваенна-гістарычнай работы і геральдычнага забеспячэння Узброеных сіл, была спроба такі медаль зрабіць. Як раз юбілейная дата падыходзіла, 600-годдзе бітвы. Гэта ідэя спадабалася многім. У тым ліку і мастаку, беларускаму афіцэру Віктару Ляхару, які зрабіў эскіз узнагароды. Гэты эскіз нават прайшоў экспертызу ў Акадэміі навук Беларусі. Усё ішло як па нотах. Але знайшліся праціўнікі гэтай ідэі. У адным з кабінетаў міністэрства адзін высокі вайсковы чыноўнік, які адказваў у тым ліку за патрыятычнае выхаванне ў беларускай арміі, паставіў на гэтым праекце тлусты крыжык. Вось такая гісторыя. Але ўпэўнены, што для таго, каб у беларускай арміі з'явілася ўзнагарода, прысвечаная грунвальдскай перамогі, нам не прыйдзецца чакаць наступнай круглай юбілейнай даты. Цяпер пра літаратуру і крыніцы, якімі я скарыстаўся пры падрыхтоўцы гэтай няпростай лекцыі размовы. Гэта манаграфіі беларускага ваеннага гісторыка Юрыя Бохана, літоўскага гісторыка Мечысловаса Ючаса, а таксама навуковыя працы Геннадзя Сагановіча, Андрэя Мацука, Руслана Гагуа, Эдварда Сагудавічуса, Свена Эгдаля, Олега Дзярновіча, надрукаваны ў беларускім гістарычным аглядзе і суперцікавым спецыялізаваным нумары часопіса «Архе» за 2010 год. Тэмай наступнай лекцыі размовы будзе князь Слуцкі Юрый Алелькавіч, яскравы прадстаўнік дынастыі Алелькавічаў, беларускіх князёў, якія ў 15-16 стагоддзях праславіліся як слаўныя абаронцы нашай айчыны ад крымскіх татараў. Шчыра дзякую ўсім вам за ўвагу, за неабыякавасць да нашай гісторыі, за добразычлівыя і крытычныя каментарыі. Асобная падзяка за падтрымку Антону Карылёнку, Віктару Петрушевічу, Юліі Кукса, Марыне Бернацкай, Алесе Шыншыне, Александру Лазарову, Александру Анікіенка, Александру Філіпченка, Сергею Паддзянку, Руслану Мельнікову, Крыстине Столяровой, Дмитрию Лемешкевичу, Катерине Сергиене, Дмитрию Лукши, Вячеславу Кулакову, Сергею Румянцеву, Глебу Дабкунасу, Оксане Сергеевой, Антону Михайлову, Яне Корховой, Ивану Морозову, Константину Манкусу, Миките Искрову, Олегу Карпачу, Александру Бардачеву, Александру Полявому, Юрию Панусяку, Сергею Горбачику, Алексею Игнатенко, Александру Тамко, Анатолию Королькову, Лили, Лемантику, Глебу Морозову, Роману Таболину, Вользе, Соне, Александру Суши и усім добрым людям. Дякую. Хто ўжо падпісаўся на мой канал, прапануйце гэта зрабіць вашым сябрам і знаёмым, стаўце падабайкі, пакідайце каментарыі, далучайцеся да спонсараў. З вами быў Віталь Чырвінскі. Гонар маю. Да хуткай сустрэчы.